Переправа, переправа, берег левый, берег правый, снег шершавый, кромка льда. Кому память, кому слава, кому темная вода. Ни приметы, ни следа. Памятаеце, гэта з паэмы Васіль Цёркін Твардоўскага. Я яе вучыла на памяць яшчэ калі ў школе вучылася шмат гадоў таму. Але ўжо потым, калі я вучылася на гістфаку, у мяне ўзнікала пытанне, якая там пераправа на пачатку вайны, калі чырвоная армія ці то адступала, ці то утрымлівала пазіцыі. Пераправа была напісаная аўтарам паводле баёў у Ківініемі ў снежні 1939 года на пачатку фінскай вайны. Твардоўскі акурат тады супрацоўнічаў з газетай «На стражы Родзіны», а пасля ў 1942 годзе, калі Цёркіна пачалі выдаваць мільённымі тыражамі, фінаў замянілі на фрыцаў. Вельмі зручна, адзін склад. Так нам у школе і казалі, што гэта паэма пра Великую Отечественную вайну. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». І сёння мы пагаворым пра фінскую або зімовую вайну 39-40 гадоў. Ды пра тое, што там увогуле у Фінляндыі забыўся Вася Цёркін. У жніўні 1939 года Молатаў з Рыббентропам у Маскве падпісалі пакт ненападу паміж СССР і Рэйхам. Фактычна гэта азначала падзел сфераў уплываў у Еўропе. Як краіны Балтыі і частка Польшчы, Фінляндыя апыналася у саюзе, адвальвалася яму. Сталін быў, канешне, кроўна зацікаўлены ў гэтых тэрыторыях, таму што гэта, па-першае, былыя землі Расійскай імперыі, і, па-другое, вельмі хацелася адсунуць мяжу ад Ленінграда, бо занадта блізка яна пралягае. І шасцярэнькія імперскія машыны закруціліся. Спачатку фінам прапанавалі заключыць дамову аб узаемадапамозе і ўпіхнуць на яе тэрыторыю савецкія вайсковыя базы. Чамусьці фіны адмовіліся. Калі перамовы з імі зайшлі ў тупік, Сталін даў дабро на правакацыю, так званы майнільскі інцыдэнт. 26 лістапада 1939 года хтосьці невядомы абстраляў савецкія пазіцыі. Загінула пару чалавек. Фіны прапанавалі стварыць камісію па расследаванні, але слухайте, кому это трэба? Москва адразу разорвала дыпстасункі з Хельсінкі, і ўжо 30 лістапада Чырвоная армія мела перайсці мяжу з Фінляндыяй. Што цікава, вайной гэта не называлася. Як заўжды, вечнае СВО. Каб неяк зафарбаваць агрэсію, у Маскве прыдумалі мульку пра вызваленне Фінляндыі ад белафінаў. Стандартная сітуацыя. У Польшчы белапалякі, у Фінляндыі белафіны, у Беларусі трошкі не тое, але, напрыклад, у Малдове былі ўвогуле румынскія баяры. Галоўнае правільна назваць ворага, прыдумаць яму найменне. Больш за тое, прыдумалі нават бутафорскі народны ўрад Фінляндыі на чале са старым камуністам Отто Коусіненам. Это такі сабе фінскі аналаг Медведчука, які быў даўно прыстроены ў схемы Камінтэрна і чакаў свайго часу. А каб спецаперацыя была яшчэ больш падобнай на вызваленне, прыдумалі фінскую народную армію, у якой, чаму быта, не было ніводнага фіна. В прынцыпе, адкуль ім узяцца? Расійскім афіцэрам проста памянялі прозвішчы. Так, Раманаў, напрыклад, мог стаць Райкасам, Цярэшкін Тэрвоненам. Спатрэбіліся таксама такія бялявыя хлопцы са светлымі вачыма. Нібыта гэта фіны. І набралі, ведаеце каго? Беларусаў. Так з'явіўся каламбур. Мінскія фіны пайшлі на фінскія міны. Яны, насамрэч, па вялікім рахунку нікуды не пайшлі, бо большасць засталася ў рэзерве. І ўвесь гэты тэатр меў надаваць сталінскай СВО хоць нейкай легітымнасці. Хаця на захадзе, ў прынцыпе, ўсё зразумелі і так. Але пры гэтым не спяшаліся дапамагаць Фінляндыі. СССР, канешне, выкінулі з легінацыю, гэта тагачасны аналаг ААН. США часова перасталі пастаўляць СССР кампаненты для самалётаў. Адусюль Фінляндыю паехалі добраахвотнікі, але па факце міжнародная дапамога была мізэрнай. Ваюйце як-небудзь самі, а мы тут пачакаем, паглядзім. Як пісала газета «Вашингтон-Пост», Фінляндыя не мае чакаць іншай дапамогі, апроч як ветлівых апладысментаў.
Сказаць, што сілы былі няроўныя, гэта, канешне, не сказаць нічога. Камон, менш за 4-мільённая Фінляндыя і 780, я нават не ведаю, як правільна назваць гэты лічэбнік, карацей, 780 мільёнаў у СССР, гэта ну проста монстр з неабмежаванымі рэсурсамі. Але маўклівыя, упартыя і дысцыплінаваныя фіны рыхтаваліся да гэтай вайны, прычым яшчэ з 1918 года. Гэта вельмі добры урок. Ты атрымаў незалежнасць і рыхтуйся да вайны, асабліва калі ў цябе пад бокам імперыя. Генерал Карл Густаў Маннергейм, які пачынаў кар'еру як афіцэр старой царскай арміі, вельмі добра ведаў рускіх і ведаў, адпаведна, як з імі ваяваць. Увесь міжваенны час фіны будавалі лінію Маннергейма, якую журналісты назвалі імем генерала па аналогіі з лініяй Мажино у Францыі. Гэта такія абарончыя ўмацаванні, кулямётныя і артылерыйскія бункеры. Яны былі добра ўпісаны ў ландшафт, таму што Маннергейм разумеў, што ў адкрытым полі перамагчы рускіх амаль немагчыма. Таму бункеры былі добрым варыянтам. А яшчэ добрым варыянтам была партызанская вайна. Фіны добра ведалі мясцовасць, удала выкарыстоўвалі белыя маскіровачныя халаты і былі цудоўнымі лыжнікамі. Гэта былі майстры засадаў. Бальшавікі былі, як заўсёды, апранутыя, як апранутая, будзёнаўка з чырвонай зоркай. Это класна для параду, напрыклад, але не на мароз да -43, як той зімой. Рускія разводзілі вогнішчы, каб пагрэцца, і ставалі цудоўнымі мішэнямі для снайпераў. Так, фінскі снайпер Сіма Хеюхя стаў легендай. Калі б мяне слухаў зараз які-небудзь імперац, ён бы сказаў: Хеюхя, смешнае прозвішча, так? А вось рускім тады было не да смеху, бо ў хлебны дзень Сіма, якога назвалі «Белая смерць», мог забіць да 25 ворагаў. Агулам ягоны рахунак толькі пацверджаных забойстваў вагаецца паміж 500 і 700 ахвярамі. Сам снайпер быў чалавекам насамрэч вельмі сціплым, таму ён казаў пра 500 чалавек і дадаваў, што можа быць і менш, бо вайна гэта не гонка, а барацьба. Дарэчы, зазірніце, вось тут фота, злева яго камандзір з мянушкай Жах Марока, бо ён ваяваў раней у французскім замежным легіёне. І мне вельмі падабаюцца ягоныя рукавічкі з лосікамі, такая мілата. А побач капелан, лютэранскі пастар. Зімовая вайна для фінаў была вайной за выжыванне. Ніхто не ведаў, дзе спыняцца рускія, ці спыняцца яны наогул. У добраахвотнікі ішлі людзі розных класаў, узростаў, палітычных поглядаў, ад нацыяналістаў да сацыялістаў. Апошнія, дарэчы, не здрадзілі і не падтрымалі СССР. Сярод добраахвотнікаў па фінскі бок былі не толькі шведы, эстонцы, але і колішнія расійскія белыя афіцэры. Жанчыны запісваліся ў, адпаведна, арганізацыю «Лотасвярт», якая займалася валанцёрствам, харчовымі перадачамі, адзежай. Таксама жанчыны даглядалі параненых, тушылі пажары. Пра пажары асобная тэма. Бамбаванні Хельсінкі і іншых гарадоў меліся зламіць волю да супраціву народа, але яшчэ з пачатку 30-х фіны стараліся збудаваць бомбасховішча ў кожным высотным будынку, а дзе-нідзе і падземныя шпіталі. Я нагадаю, што на адзін фінскі самалёт даводзілася 9 савецкіх. Рускія бомбы РРАБ-3 мелі ў дыяметры амаль метр. У сабе такія бомбы месцілі 60 маленькіх бомбаў, якія правакавалі пажары. На млявую крытыку захаду Молатаў цынічна адказваў: «Мы не бомбім фінскія гарады, мы скідваем гуманітарную дапамогу мірным людзям». Так бомбы пачалі называць хлебнымі кошыкамі Молатава. У адказ з'явіўся легендарны кактэйль Молатава, які першасна называўся «Кактэйль для Молатава». Маўляў, вы нам хлеб, дзякуй, а мы вам кактэйлі. Падрыхтоўкай бутэлек з гэтай гаручай сумесю занялося насамрэч не Мінабароны, а фінская кампанія «Алко». Кактэлі вельмі лёгка запальвалі савецкія танкі. Няхай хаця б так пагрэецца, правда? Фіны, здаецца, ўсё рабілі правільна. Яны валілі дрэвы на вузкіх дарогах, такім чынам паралізоўвалі савецкія калоны. Пасля адстрэльвалі і выпальвалі тэхніку з асабовым складам. Тысячы не кніжных, а рэальных Васяў Цёркіных пацягнуліся па глыбокім снезе ў фінскі палон. На пачатку 1940 года было нават лёгкае адчуванне: вось-вось
перамога. Але савецкі монстр, на той і монстр, ён просто так не мог здацца. Пакрысе ён перамолваў артылерыяй лінію Маннергейма. Не будзем забывацца таксама, што савецка-фінская мяжа гэта не толькі Карэлія, а яшчэ 1300 кіламетраў. Як там збудаваць абарону? З лютага месяца саветы пацягнулі свежыя сілы з сібірскай вайсковай акругі, далучылі яшчэ больш авіяцыі, пайшлі ў наступ. Фіны былі абмежаваны ў рэсурсах і не маглі разлічваць на рэальную дапамогу захаду. А саветы, у сваю чаргу, былі відавочна змучаныя вайной, у якой за 3 месяцы згубілі больш за 100 000 чалавек. І ўсё прывяло да таго, што ранкам 13 сакавіка была падпісаная савецка-фінская мірная дамова. За дзень да гэтага рускія пачалі генеральны штурм горада Війпуры, які з дапамогай артылерыі пераўтварылі ў руіны. І руіна, вызваленая ад жыхароў, стала ісцінна рускім горадам з назвай Выбарг. Фіны згубілі тэрыторыю, Карэлію, Сала на поўначы, выспу ў Фінскім заліве, але яны захавалі галоўнае – незалежнасць людзей і армію. І армія гэтая прыдалася ў новай вайне 41-44 гадоў, менш вядомай, але не менш зацятай і не менш крывавай. Праз шмат гадоў ужо стары, нямоглы Молатаў узгадываў: «Фіны ніколі не прабачылі б нам акупацыі Фінляндыі. Яны упартыя, надзвычай упартыя». Можа быць, варта павучыцца. І на сёння мы развітваемся з вамі. Глядзіце, думайце, разважайце, рабіце высновы. Як заўсёды, мы вельмі ўдзячныя за ўсе вашыя падабайкі, каментары, за данаты асабліва. І не забудзьцеся падпісвацца на наш канал, нам таксама гэта вельмі прыемна. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй.